Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зяєте ніби світочі у світі, тримаючи слово життя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тобі, Господи. У той час фарисеї пайшлі і раїлися, як би зловіць Єзуса на словах. І паслалі да яго вучняў сваіх разам з прыхільнікамі Ірода, каб сказалі: «Настаўнік, мы ведаем, што ты праўдзівы і шляху Божаму праўдзіва навучаеш. І не зважаеш ні на каго, бо не глядзіш на асобу чалавека. Таму скажы нам, як табе здаецца, ці належыць даваць падатак Цэзару, ці не?» Але Езус, ведаючы зласлівасць іхнюю, сказаў: «Што вы прабоўваеце мяне, крывадушныя? Пакажыце мне падаткавую манету». Яны прынеслі яму дынар, і кажа ім: «Чыя гэта выява і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Тады кажа ім: «Дык аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Злюбленыя, у сённяшнім Євангеліі чуем падхватлівае пытанне фарысеяў, якія звяртаюцца да Езуса. «Скажы нам, як табе здаецца, ці належыць даваць падатак Цэзару, ці не?» Фактычна, гэтае пытанне, яно вельмі з такой закаручкай, все прадумана, падхватлівае, таму што хацелі спаймаць Езуса Хрыста. Хацелі даўно спаймаць Езуса, каб яго аскаржыць. Хацелі злавіць яго на словах. І ім здавалася, што гэтае пытанне паставіла Езуса Хрыста ў вельмі дасканалую пастку. Чаму? Таму што з аднаго боку, калі Езус Хрыстос адкажа, што так, трэба плаціць, то выкажацца супраць народу. А трэба зазначыць, што народ знаходзіўся ў рымскім прыгнёце, акупацыі, і ён імкнуўся да незалежнасці. І калі Езус Хрыстос скажа, што трэба плаціць, то значыць, ты падтрымліваеш акупантаў. Это значыць, што маем аб чым цябе аскаржыць, і ты знаходзішся ў нашай пастцы. Але калі скажа не, то ты станешся бунтаўшчыком супраць рымскага уладу, таму што на данай сітуацыі, на палітычнай плоскасці ввогуле не было іншага трэцяга адказу. І зласлівасць фарысеяў была настолькі прадуманая, хітрая, што былі перакананыя, што з гэтага пытання пазітыўна Езус Хрыстос не выкруціцца. З аднаго боку, вельмі выразна бачым, што Езуса Хрыста хочуць спаймаць на адказе, каб яго пазней аскаржыць. Але, канешне, не тут такое было. Сына Божага спаймаць на падхватлівым пытанні нікому не атрымалася. І цікава бачым, што Езус у сваёй боскай мудрасці знаходзіць все ж такі трэці выхад і адказвае: «Аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу». Ведаеце, што ў першым поглядзе выдаецца, што Хрыстос выразна гаворыць, што не трэба плаціць падатак. Не, гэта да канца не так. Дадаючы «аддайце Божае Богу», Езус пераводзіць дыскусію з палітычнай у іншую плоскасць, на іншы ўзровень.
Ісус Христос выразна паказвае ў гэтай сітуацыі, што на пачатак першым з'яўляецца «аддайце Богу Божие». А ўжо другім пытаннем з'яўляецца, што трэба аддаваць Цэзару. Што гаворыць Христос праз гэта? Нават Цэзар ходзіць пад Богам. Нават закон, які Цэзар прымае, ён не можа супярэчыць закону Божаму. Ведаеце, это вельмі важна, калі сустракаемся з пэўнай несправядлівасцю ў грамадскім значэнні. Ведаеце, кожнае грамадства яно павінна мець свае законы, таму што чалавек з'яўляецца істотай грамадскай. Мы жывём у грамадстве. Але калі паўстае пытанне менавіта, ці трэба выконваць закон, які супярэчыць сумленню, які супярэчыць Божаму прыказанню, ці хрысціянін павінен выконваць такі закон? Пытанне, якое гучыць вельмі моцна. Паслухмянасць, пытанне, якое фактычна сёння ставіць у Евангеліі нам аўтар натхнёны, што да аплочвання падатку Цэзару. Ці гэта пытанне гучыць паслухмянасці свецкай уладзе, свецкаму пазітыўнаму праву. Ён робіць гэтае пытанне адносным, другарадным, падпарадкаваным, залежным ад непараўнальна большай важнай справы – унясення падатку Богу, паслухмянасці Божай уладзе, паслухмянасці Божаму праву. Ведаеце, часам бывае так, што грамадскі закон прымае такое рашэнне, дзе захоўваючы нібыта парадак ламаецца закон Божы. Напрыклад, аборт, напрыклад, дазвол на забойства, сямяроднае пакаранне. Ці хрысціянін маюць абавязак захоўваць такі закон. Ведаеце, гаворачы «аддайце Божае Богу», вельмі выразна Христос паказвае, што такі закон не мае права існавання ў жыцці хрысціяніна. І калі такі закон прыняты, які пярэчыць Божаму праву, а якому павінна быць падпарадкавана ўсё, хрысціянін не маюць права, а нават абавязак захоўваць такі закон. Езус фактычна адмяжоўваецца ад палітычнай дыскусіі на тэму неабходнасці аплаты дзяржаўнага падатку. Ён пераводзіць справу ў тэалагічную плоскасць, вельмі выразна адказвае, што Бог ёсць панад усім. Бог павінен быць панад усім. І нават Цэзар, які кіруе, ён таксама павінен знаходзіцца ў межах Божага закону. Хоць аж вельмі часта это зусім бывае іначай. Менавіта Христос заклікае ўсіх, уключна з Цэзарам, заклікае таксама уладу свецкую, што паклапаціцца аб паслухмянасці Богу, паклапаціцца аб тым, каб пазнаць закон Божы і кіравацца правамі справядлівасці, праўдзівасці, Божымі правамі. І менавіта, каб справа свецкага характару абсалютна не супярэчыла справе Божай. Калі тое, што свецкае будзе ў гармоніі тым, што Божае, то і праблемаў з аплатамі падаткаў увогуле не будзе ўзнікаць. Альбо ці падпарадкаваннем грамадзян свецкай уладзе. Эта праблема абсалютна не будзе існаваць, таму што закон Божы з'яўляецца панад усім. Ці хрысціянін, чая чыннасць у небе, павінен заўсёды быць паслухмяным свецкай уладзе? Цікавае пытанне. Свецкаму праву. Ці павінен быць паслухмяны? Канешне, павінен, але не заўсёды. Ведаеце, вельмі прыгожа гаворыць на тэму сённяшняй Евангелія святы Ян Златавусны, які напісаў так: «Кесаревым, это значыць свецкай уладай альбо правам, якім трэба падпарадкоўвацца, ёсць усё тое, што не супярэчыць пабожнасці. Калі б жа яно супярэчыла веры і Божаму праву, гэта была б ужо даніна, заплачаная д'яблу, а не кесару». Вельмі цікавыя словы. Яшчэ раз іх паўтару. Словы святого Яна Златавуснага. Кесаревым, гэта значыць свецкай уладай альбо правам, якім трэба падпарадкоўвацца. Ёсць усё тое, што ім это трэба падпарадкоўвацца, але ёсць усё тое, што не супярэчыць пабожнасці. Калі б жа яно супярэчыла веры і Божаму праву, гэта была б ужо даніна, заплачаная д'яблу, а не кесару.
Спробай заплаціць даніну д'яблу з'яўляецца злачынныя загады свецкай улады альбо прыняцце права, якое супярэчыць выразна Божаму праву. І так як узгадываў, што, напрыклад, легалізацыя аборту. Ведаеце, ёсць у касцёле каталіцкім разам з Бібліяй, з навучаннем ёсць такая кніга, якая называецца «Катэхізіс каталіцкі касцёла». Я думаю, што у многіх з вас ён ёсць дома. Это кніга, якая змяшчае ў сабе фактычна ўсё навучанне касцёла. Тутай хаваюцца вельмі цікавыя адказы на шматлікія пытанні, з якімі часам сустракаемся ў грамадстве адносна справядлівасці, правільнасці, праведнасці, што з'яўляецца грахом, што павінен рабіць хрысціянін, што чаго павінен унікаць. І вельмі цікава на тэму менавіта сённяшняе Евангелие таксама ёсць выказванне ў гэтым кананічным праве. Это канон 2242. І менавіта гэты канон гаворыць, што паводле навучання касцёла перад абліччам такіх сітуацый хрысціянін мае поўнае маральнае права, а нават абавязак супрацівіцца праву, калі ён ламае закон Божы. Гучыць ён так. Грамадзянін не абавязаны сумленнем да выконвання распараджэнняў свецкіх уладаў, калі яны супярэчаць маральнаму парадку, асноўным правам чалавека альбо навучанню Евангелия. Вымаганні сумлення для хрысціяніна заўсёды маюць бясспрэчнае першанство. Бо, як сказаў святы Пётр, таксама іншыя апосталы ў дзеях апостальскіх, 5 раздзел, 29 верш. Больш трэба падпарадкоўвацца Богу, чым людзям. Ведаеце, гэта вельмі важна, умець разрозніць Божае права, якое з'яўляецца аб'ектыўным. Я не раз узгадываў, што аб'ектыўнае права, Божае права, яно існуе незалежна ад нас. Яго усталяваў Бог. І кожны чалавек, хрысціянін і нават не хрысціянін, маюць права і абавязак пазнаць гэтае аб'ектыўнае права незалежнае. Таму што, калі я нарадзіўся, гэта права было. Я адыду з гэтага свету, гэта права застанецца. І ад Божага права няма дыспэнсы. Божае права, якое настаўлена на пашану людской асобы, бо Бог чалавека стварыў як дасканалы твор на свой узор, на сваё падабенства, і чалавек маюць права і абавязак дасканаліцца і паконваць тыя перашкоды, якія перашкаджаюць у гэтым дасканаленні. І кожны закон, які нішчыць гэтае права, ён з'яўляецца супярэчлівы закону Божаму. Узлюбленыя, сёння, задаючы гэтае пытанне, ці як захоўвацца ў данай сітуацыі, калі Хрыста падхвытліва фарысеі прабуюць спаймаць на сказаным пытанні, мы можам адразу выразна, ведаючы навучанне касцёла, казаць, што калі закон супярэчыць Божаму праву і сумленню, я не маю абавязку выконваць такі закон. Нягледзячы на тое, што гэты закон у грамадстве уводзіць пэўен так званы грамадскі парадак, але нішчыць Божы закон, нішчыць тое, што дадзенае Богам, я не маю абавязку маральнага выконваць такое права. Узлюбленыя, няхай сённяшняе Божае Слово будзе такім запрашэннем да ацэнкі сітуацый, падзей, здарэнняў і адносінаў маіх адносінаў да гэтых рэчаў, майго рашэння, майго погляду. І, канешне, гэты погляд і гэтыя адносіны не могуць фарміравацца на чым іншым, як толькі на афіцыйным навучанні касцёла. Амен.